Беларускія страхі, нібыта нас захопіць Расія, справядліва актывізаваліся праз зразумелы комплекс апошніх падзей. Але адпаведны гістарычны досвед, на жаль, ужо маецца. Давайте дэканструюем яго. Нагадваю, мы канал «Загляне сонца», адбіваемся і ляцім далей. Адразу прапанова, калі хочаце, мы можам, нам сапраўды не цяжка зрабіць адмысловы выпуск пра падзелы Рэчы Паспалітай. Так, я цалкам згодны, тэма даволі папсовая, але хапае яскравых цікавостак, плюс топік прынцыпова важны для паўтарэння. Сёння ж толькі адзначым, што спачатку Расіі адышоў толькі ўсход Беларусі да Дняпра і Дзвіны, і толькі з часам усё астатняе. Цяпер крышачку гістарычных рыфм. Чаму Европа нам тады не дапамагла? Канкрэтна ў тым выпадку Европе было нават не пофіг. Яна выступила саўдзельніцай. Прусіі і Аўстра-Вугоршчыне дасталіся кавалкі Рэчы Паспалітай. Брытаніі ці Францыі таксама было нецікава, што там і як. А самае галоўнае, Расія і сама была часткай еўрапейскага клубу супердзяржаў. Таму ўсё норм, яны там паміж сабою павырашалі. Кацярына пасля пісала папе рымскаму, што не ўзяла ні пядзі польскай зямлі. Маўляў, гэта ж Літва, Беларусь, это же нашы людзі. Так, калі вы разумееце, кажа чалавек, які лічыць сябе прэзідэнтам сённяшняй Беларусі. Калі цікава, паглядзіце наш адмысловы выпуск, як гэта з намі з усімі здарылася. Ну і калі бяспечна, падпішыце, калі ласка, на канал. Рэч Паспалітая, трэба быць справядлівым, упэўнена так дэградавала праз войны 17-18 стагоддзя, архаічную аграрную эканоміку, а таксама сваркі магнатаў. Спробы рэформаў, на жаль, толькі прыспешылі дэструктыўную актыўнасць Расіі. Лютаваць новая ўлада стала не адразу. Пасля 1794-го рэпрэсіі тычыліся толькі паўстанцаў Касцюшкі. Безумоўна, тысячы людзей, але не ўсё грамадства. Да таго ж, пасля першага падзелу ў 1772 пачалася тэма з прысягай Касярыне. Некаторыя магнаты адмаўляліся. Ну, тады херавастенька. Пачынаўся секвестр маёмасці, то бок дзяржава можа распараджацца нерухомасцю і вашымі бабкамі. З прыняццём прысягі не вельмі спяшаліся каталіцкі і уніяцкі кліры. Ім пасля за гэта дасталася. Езуіты ж насупраць прысягнулі аднымі з першых. На пэўны час, безумоўна, атрымалі плюшкі і прывілеі, але пасля ўсё адно пазбавіліся ўсяго разам з нерухомасцю. Так выбівалася лаяльнасць. Новую тэрыторыю падзялілі на губерніі. Раней у нас былі ваеводствы і паветы. Спачатку Полацкая і Магілёўская губерніі, Полацкую, праўда, памянялі на Віцебскую неўзабаве, а гэта так званыя беларускія губерніі. Ну і літоўскія, Віленская, Градзенская, Менская. Кіраўнік генерал-губернатар, які цар і бог на сваёй тэрыторыі. Паралельна ў Петербургу ён чалец сенату. Зразумела, ніякая не выбраная пасада, а цалкам прызначаны чалавек. Ну і, канешне ж, ніякі не мясцовы, як і яго намеснікі і процьма іншых чыноўнікаў. Самай масавай групай, якая пацярпела, аказаліся сяляне. У Рэчы Паспалітай таксама існавала прыгоннае права, але ў Расіі па шмат якіх параметрах яно было больш жорсткім. Раней у нас землеўласнік валодаў зямлёй, а не чалавекам. Расійскія ўлады гэта змянілі. Нормай было, калі ў іхніх газетах побач з аб'явамі пра продаж там сабак, коняў сустракаліся прапановы набыць сялянаў. І гэта ўсё прыйшло да нас. Ужо на старце расійскім землеўласнікам было адмерана 500 000 сялян з новых тэрыторыяў. Нормай было пакалечыць селяніна, выбіць вока ці паламаць, ці забіць агулам да смерці. Фармальна за гэта ў 19 стагоддзе ўжо існавалі пакаранні, але рэальна паспяховых гісторыяў, каб памешчыка пакаралі, абсалютны мінімум. Тагачасны імператар Мікалай I пры гэтым меў свае пэўныя забабоны, і ён на поўным сур'ёзе забараніў памешчыкам мець цемнаскурых рабоў, па тыпу, што гэта ўсё вашы западныя штучкі. Адзін з лепшых паказчыкаў любой сацыялогіі галасавання нагамі. Ужо пасля першага падзелу Рэчы Паспалітай з захопленых абшараў на захад уцекло 30 000 сялянаў. Калі ў выніку другога і трэцяга падзелаў бегчы асабліва не было куды, дык людзі накіроўваліся на Беластотчыну, якая на той момант была пад уладай Прусіі. Там парадкі лічыліся больш ліберальнымі. Рэкрутчына таксама навінка імперыі. Аддаць у маскалі раўно аддаць у рэкруты. Маскалямі доўгі час у нас назвалі менавіта расійскіх салдатаў. Забіралі маладых ад 19 до 35 гадоў. А пад прызыў траплялі на ўсё жыццё, а пасля гэты тэрмін змяніўся да 25 гадоў. Рэкруцкая павіннасць была абавязкам і раскідвалася па памешчыцкіх дварах. З вас вось столькі, а з вас вось столькі. Уласнік меў даць маладых і моцных. Нават калі жана
жанаты і з дзяцьмі, ну то без усялякіх праблемаў, ідзі і служы. Здаралася, неабходны паказчык нават перавышаўся, калі хацелася кагосьці тупа пакараць. Або п'яны памешчык мог дазволіць сабе выставіць перад сабою сялянаў і проста для пацехі выбраць. Мужчыну ў выніку закоўвалі ў кандалы і везлі ў салдаты супраць яго волі. Чалавек або не вяртаўся, ну, бо вайна, або вяртаўся старым паломаным інвалідам, якога ў вёскі нават ніхто не пазнаваў. Таму можна казаць, што апроч грашовых падаткаў, якія былі куды большымі, чым у Рэчы Паспалітай, з Беларусі з кожнай вёскі пачалі браць чалавечы падатак. На расійскія войны па ўсім свеце, там быў і Іран, і Каўказ, і дзе заўгодна. Толькі да канца 18 стагоддзя беларускія губерніі далі царскай арміі 100 тысячаў салдацікаў. А рэкрутчына добра запячаталася ў народных песнях. Будуць мяне малайца ў салдацікі браць, будуць мне малайцу белы ручкі вязаць, скорай ножкі каваць, у няволю адпраўляць. То бок тут ані разу не пра подзвіг і нейкі там гонар служыць у другой арміі свету, або нас пагоняць у Маскву на вайну, на Расею, на чужую старану. У той час, як прускія ці брытанскія сяляне сканчалі школу, чыталі кнігі, адчынялі свае дробныя бізнесы, перасяляліся ў горад ці ехалі ў ЗША, нашы проста не жылі, а існавалі. Ну і паралельна, канешне, бухалі не ў сябе. Гэта вельмі цікавы тэйк ад нашага гістарычнага рэдактара. Бо дэпрэсіўны стан – гэта нармалёва, калі ты ніхто. Падарожнікі з замежжа часта азначалі, што амаль не бачылі ў нас цвярозых сялянаў. Гэта ўжо пра сярэдзіне 19 стагоддзя. То бок усё мае свае прычыны. Расію жудасна бянтэжыла, што на нашых землях шляхты больш за 6%, за шмат свабодных людзей. У іх жа там дваран было нейкая доля адсотку. Таму нашу шляхту ўвесь час фільтравалі. Спачатку адхілілі ад выбараў і пазбавілі правоў непасіянтаў, тых, хто не меў зямлі. Пасля пачалі правяраць дакументу, тыпу шукаць, хто несправядліва мае шляхецкі тытул, а хто справядліва. І так перавозілі тысячы людзей у мяшчане ды сяляне нават. Но калі ты береш удзел у паўстанні ці нелегальным студэнцкім таварыстве ці тупа нелаяльны, твой лёс гэта гібель ці высылка ў Сібір. Мінімальная праблема гэта канфіскацыя маёмасці. Разборы шляхты паскорыліся пасля паўстання 1831 году. Стратэгія ў Расіі была простая – скараціць долю шляхты да статыстычнай пагрэшнасці. Камусьці прапанавалі вайсковую службу, а нашы сапраўды рабілі афіцэрскі корпус Расіі якасней, як і немцы. Пакідалі толькі рэальна заможных землеўласнікаў, якім было што губляць. І з імі ўжо нейкім чынам дамаўляліся. До конца 1770-х расейцы адчынілі ў павятовых гарадах больш за 20 новых школаў. Гэта быў толькі пачатак. Упор на расійскую мову, гісторыю і геаграфію. У перыяд з 1789 па 1994 толькі з Петербургу ў Беларусь адправілі 17 тысяч падручнікаў. Да пэўнага часу мекай адукацыі быў Віленскі універсітэт. Глядзіце, 1803 год, там 150 студэнтаў, 1830 – 1300. Найбуйнейшы універсітэт імперыі. У маскоўскім на той час для параўнання каля 800 студэнтаў, у варшаўскім 750. Але Віленскі універсітэт зачынілі ў 1832 годзе пасля паўстання. Глядзіце, які ланцуг. Закрыццё Віленскага універсітэту, Полацкай акадэміі, а пасля 1864 года нават Горыгородскага земляробчага інстытута. Штораз у вышэйшых навучальных установах выкрывалі нейкія гурткі і таварыствы нелаяльных студэнтаў. Новая ўлада вельмі гэтага баялася. Пасля паразы паўстання 1831 польская мова пачала мяняцца на расійскую. Працэс завяршыўся праз дзесяцігоддзе. Каталіцкаму духавенству было забаронена засноўваць школы. Праваслаўныя ж дзеці вучыліся цалкам па-расійску. Шмат хто, нават сялянаў, адмаўляўся аддаваць дзяцей у расійскія школы. Вучыліся дома ці свядома заставаліся непісьменнымі. То бок, шлях да граматы і хоць якіх ведаў ішоў ужо чыста праз расійскасць. То бок, мова раўно ідэалогія. Горад у ВКЛ ды Рэчы Паспалітай – гэта свабода, самакіраванне, асяродак эканомікі, адукацыі і культуры. У Расіі гэта крэпасць на чужой тэрыторыі, дзе можна закрыцца і адбівацца ад туземцаў, то бок мясцовага насельніцтва, якое не вельмі задаволена тым, што тут ёсць іншая ўлада. Рада гораду, бурмістр, незалежны гарадскі суд месціліся ў нас акурат у ратушы. Там жа быў архіў, віселі партрэты ўладароў, захоўваліся харугвіі, рамейскіх цэхаў. У Расіі ніколі не было магдыбургскага права і лакальнага
самакіравання такога тыпу. Само сабой, і ратушаў не было. З нашымі, як сімваламі іншай культуры, змагаліся найперш. Проста херачылі ці перараблялі пад свае ўжо суды, турмы ці нават гандлёвыя цэнтры. Яскравы прыклад ратуша ў Менску. Яе разабралі на цэглу расійскія салдаты. Старыя гербы гарадоў, што важна, таксама часцяком мянялі. Тупа, каб вышыбіць нават памяць. Каб было зразумела, расійскае праваслаўе ўжо тады з'яўлялася ідэалагічнай структурай імперыі. Напрыклад, задоўга да таго была скасаваная таямніца споведзі, то бок святар меў дакласць у паліцыю, калі нешта цікавае пачуў. Можна зрабіць выснову, што Расія разглядала праваслаўную царкву як орган для кантролю масаў. У нашым жа выпадку яшчэ і для русіфікацыі. Вядома фраза Муравьёва-вешальніка, што не даделает русский штык, даделает русский чиновник, русская церковь і русская школа. У 1839 годзе на саборы у Полацку мітрапаліт Сямашка, былы уніяцкі мітрапаліт, перавёў усіх уніятаў у расійскае праваслаўе. Частка святароў нават на ўсходняй Беларусі супраціўляліся. Іх арыштоўвалі, высылалі ўглыб імперыі, здавалі іх у манастыры. Супраціўляліся часам і самі вернікі. Напрыклад, у Пратуліне, гэта на Падляшшы, людзей проста расстралялі вайскоўцы, бо тыя не хацелі аддаваць сваю царкву. Гэта яшчэ і мацнейшы удар па культуры. Не толькі таму, што ўжо расійская мова ў пропаведзі і стараславянскім богаслужэнні дамінуючая, а таму, што масавая перабудова цэркваў, знішчэнне старых іконаў, роспісаў, вырыванне арганаў і выкарыстанне іх на дровы. Людажэрна. Новыя кіраўнікі знявечалі Жыровіцкі манастыр. Каталіцкія касцёлы перабудоўваліся пад цэрквы. Давайте параўнаем, напрыклад, фару Вітаўта ў горадні да Расіі і пасля. Вось так вось было, а вось так вось стала. У 1860-70-х сімвалам перабудовы стала царква Муравьёўка, такі церамок з цыбулінкай на версіі, які нічога супольнага з нашай традыцыяй і культурай наогул не меў. Такая штампоўка, як і помнікі Леніну ў 20 стагоддзі. Публічная бібліятэка ў Петербурзе выбирала себе з наших библиотеков все редкие роскошные издания, коих она не имеет и, следовательно, могущие служить ее украшению. Теперь только у одной державной библиотецы России у Москве 82 выдания Франциска Скарыны. Цікава, адкуль? У нацыянальнай бібліятэцы у Мінску, напрыклад, іх усяго 10, а у Полацкім музеі кнігадрукавання 0. Наш гістарычны рэдактар прапануе відос пра культурныя каштоўнасці, якія ў нас скралі. Падумайце і напішыце, калі ласка, ў каментарах. І не забудьце падпісацца на наш канал. Русіфікацыя тычылася імён і прозвішчаў. Не вечылі нават асабістыя імёны ў дакументах. Глядзіце, Якуб – Яков, Анеля – Анна, Мальвіна – Марфа, Дамінік – Дементій, Ян – Іван. І прозвішчам таксама дасталася. Сноп – Снапоў, Ткачук – Ткачов. Бо ім так было зручней. Мацершчына, дарэчы, лічыцца таксама фактар у мове і культуры. Як у нас ругаліся на вёсцы? Былі вельмі папулярныя праклёны. Ідзі ты ў балота, ведзьма старая. Нармалёвы варыянт. А там ужо так было крэпенька. Цікава, што нашыя вяскоўцы дзе-нідзе да пачатку 20-го стагоддзя лічылі мацершчыну салдацкай мовай, бо чулі яе толькі ад маскалёў, ці калі свае вярталіся ўжо ў вёску з салдатаў. Так яно ў выніку і прыжылося. Альтэрнатывай у культурным плане з'яўлялася польскасць, бо беларуская мова, культура, гісторыя яшчэ не былі сфармаваныя. Як пісаў наш гісторык Александр Цвікевіч, зразумела, што Беларусь павінна была вышэй ставіць вольную кнігу на польскай мове, чым цыркуляр пра шкоднасць еўрапейскай навукі, напісаны па-расійску. Таму ў знак нязгоды з расійшчынай куча нашых творцаў, элітаў ды нават сялянаў свядома абіралі рыма-каталіцтва і польскасць насуперак імперыі і ў далейшым працавалі толькі на польскі праект. Самы яскравы прыклад Адам Міцкевіч. Ужо пад канец жыцця на эміграцыі Міцкевіч прызнаў, што беларуская мова, якую ён першасна лічыў дыялектам, змешаным з польскай або літоўскай мовай, найбагацейшая і найчысцейшая з усіх славянскіх моваў, якая мела даўнюю пісьмовую традыцыю. То бок Расія сваёй русіфікацыі умацавала яшчэ і тэму паланізацыі, стварыўшы вілку выбару. Альбо ты рускі, альбо паляк. Або, калі хочаш, ты немыты, брудны мужик-беларус, калі ў цябе, безумоўна, спецыфічныя густы.
Пропускам у жыццё стала расійскасць. Імперыя перапрацоўвала краіну павольна, але ў кожным разе адкінула яе на гадкоў 100 назад. Імперія раздзяліла людзей на кластары. Сялянам беларусам адрэзала дарогу ў бізнес і гарады. Маўляў, сядзіце ў зямлі і сваім гноі. Опцыя для сацыяльнага ліфта, войска і чынавенства, але там усё па-расійску. Культура, нават альтэрнатыўны андэграунд, толькі па-польску. Беларусь стала дэпрэсіўнай шэрай зонай, імперскай правінцыі. У 1849 годзе яшчэ да Мурав'ёва нават расійскія ўлады палічылі, што край цалкам пацыфікаваны і уніфікаваны з Расіі. Камітэт па справах заходніх губерняў быў распушчаны. Гэта былі ўжо звычайныя правінцыі. Не было ўжо падзелу на беларускія і літоўскія губерніі. Назвы Беларусь і Літва не былі забароненыя, як часам пішуць, але і ў адміністратыўнай тэрміналогіі не існавалі. Яны, расейцы, думалі, што ўжо перамаглі раз і назаўжды. Але ўсё цікавае толькі пачыналася. Каліноўскі і Багушевіч, творцы нашай нацыянальнай ідэі, толькі былі на старце. Але пра гэта іншым разам. Нагадваю, мы канал «Загляне сонцам». Давайте беларусець разам.